Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Хлопчики, покуль я ішла на наш ефір, зауважила, що побач со мною амаль нога в ногу крочить яшчэ нехта. Ці ведаеце вы, хто гэта быў? Можа, які-небудзь сабачка вырашыў скласці табе кампанію? Ці ты сустрэла сябра? Рысю ці топу з калыханкі? Не, гэта быў не сябар і не сабачка. Можа, гэта быў цень? Правильно, Лесик, менавіта цень. І што ў гэтым незвычайнага? У тым і справа. Усё было звычайна і зусім не страшна. Страшна. Кася, няўжо ты баішся ценю? Ну, у казках тени часто палохаюць герояў, асабліва, калі недастаткова святла. Ну, калі цёмна, напалохаць можа не толькі цень, нават і гук. Так, але ж усё роўна цень нагадвае нешта магічнае, быццам ён жывы. Кася, ніякай магіі няма. Зусім. Ну, калі толькі сонечная магія, ці магія месяца. Гэта як? Растлумачце, калі ласка. Кася, цень атрымліваецца, калі святло не можа прайсці праз прадмет. Напрыклад, калі на стале стаіць жбанок і на яго свеціць сонейка, то за ім з'яўляецца цень. І так адбываецца з кожным прадметам. І з прадметамі, і з жывёламі, і з раслінамі, і з людзьмі. Так, а чаму тады многія баяцца ценю? Таму што часам цень нагадвае нешта іншае, а не звычайны прадмет. Так адбываецца з-за гульні святла і нашага уяўлення. Таму ценю зусім не трэба баяцца. Паспрабую. А каб гэта было зрабіць лягчэй, прапаную гульню. Адгадайце жывёлу па яе ценю. Ой, гэта цікава. Дзяўчынкі і хлопчыкі, далучайцеся, будзе вельмі весела. Ну што, вы гатовыя? Так. Тады уявіце, што зараз мы з вами знаходзімся ў лесе, а над нашымі галовамі свеціць яскравае сонейка. Уявіла, нават птушыны гоман чую. І як пахнуць лясныя кветкі. Тады вось вам першы цень. Хто гэта побач з намі па лесе гуляе? Ой, з такімі рагамі галінамі. Гэта дакладна лось. Так і ёсць. Кася, ты малайчына. А вось да нас падкрадваецца наступны цень. І гэта... Нагадвае вялікага сабаку. Але ж мы ў лесе. Таму мне здаецца, што гэта воўк. Правильно, Потап. І лепш ім у лесе не сустракацца. А вось гэта хто? Такія доўгія вушы. Гэта заяц. Зноў правильно. Вы добра спраўляецеся. А тут хто да нас падыходзіць? Ого, такі вялікі і дужы. Гэта дакладна мядзведзь. Так, быццам не цень, а сапраўдная гара над намі. Так і ёсць. Гэта мядзведь. Ну, а гэта хто? Ой, такія вострыя іклы і смешны хвосцік. Можа мець дзік. Слушная заўвага, Кася. Так і ёсць. Гэта дзік. Ну і апошні цень. Вострая мордачка і пушысты хвост. Гэта дакладна лісіца. Так, лисица. Сябры, а вы малайцы. Усіх адгадалі. Дзякуй, Лесік, гэта было вельмі цікава. І не страшна. Правда, Кася? Праўда, зараз я упэўнілася, што палохацца ценю няма ніякай прычыны. Гэта ж проста цень. Я рады, Кася. Ну, а зараз я запрашаю усіх на мультипаказ. Хлопчыкі, вось адкажыце мне, хто вас будзеце раніцай? Незвычайнае пытанне, Кася. Калі табе цікава, я прачынаюся ад будзільніка. А я ад сонечных промняў, якія заглядваюць у акенца. А чаму ты пытаешся, Кася? Таму што мой будзільнік асаблівы і надта галасісты. Што гэта за будильник? Маленькі, але вельмі ўпэўнены ў сабе. Спявак за акном. А, я зразумеў. Гэта нейкая птушачка. Менавіта. Можа, дрозд? Ён адзін з галоўных спевакоў сярод птушак. А як яго яшчэ можна пазнаць, акрамя спеваў? Давайте разам і даведаемся. Дрозды – адны з самых пеўчых птушак. Іх трэлі вельмі мілагучныя, прыгожыя і павольныя.
А яшчэ гэтыя птушкі могуць паўтараць самыя розныя гукі. Вучоныя вызначалі, што свае спевы дразды перадаюць сваім дзеткам быццам у спадчыну. Маладыя птушаняты вучацца пець у дарослых, развучваюць трэлі, свісты, а потым, калі вырастаюць, перадаюць свае звычкі дзеткам. У большай частцы дзяўчынкі і хлопчыкі-дразды не адрозніваюцца паміж сабой. Але ёсць такі від, як чорны дрозд. Самцы гэтага віду маюць вугальна-чорнае апярэнне і яркую аранжавую дзюбу, а вось самачкі шэранькія і непрыкметныя. А яшчэ колер яек у гэтых птушак вельмі незвычайны, блакітны. Вучоныя пакуль не адказалі на пытанне, як гэта атрымліваецца. Дразды часцей за ўсё будуюць свае гнёзды на дрэвах і кустарніках, але чорныя дразды могуць віць гнёзды і на зямлі. Як і большая частка птушак, для жыцця дразды выбіраюць лясы, паркі і немнагалюдныя мясціны. Але ў апошні час заўважаць драздоў пачалі і ў горадзе. Сярэдняя колькасць птушанят у гнездзе каля 5. Маці і бацька даглядаюць іх разам, а калі неабходна, і разам абараняюць гняздо ад ворагаў. Якія цікавыя птушкі жывуць у нашай краіне. Вось ён, багаты навакольны свет. Згодная, Патап. А зараз, мне здаецца, надышоў час глядзець мультфільм. Дзяўчынкі і хлопчыкі, запрашаем. Сябры, а я для вас падрыхтаваў нешта цікавае. Гульню? Не, Кася, не гульню. Навуковую магію? Ці хочаш здзівіць нас незвычайным фактам? Не зусім так, але блізка. Я падрыхтаваў для вас яшчэ одно маленькае знаёмства. З кім ці з чым? З вельмі цікавым дрэвам. З дрэвам? Відаць, яно расце недзе далёка, бо з усімі нашымі дрэвамі, здаецца, я знаёмая. Так і ёсць, Кася. Гэта дрэва часцей за ўсё сустракаецца ў краінах Міжземнамор'я, Іспаніі, Італіі і Грэцыі. І як жа яно завецца? Зараз і даведаемся. У свеце ёсць такое дрэва, якое мае імя ражковае. І чым жа гэтае дрэва незвычайнае? Па-першае, яно можа вельмі доўга жыць, да 100 гадоў. І праўда доўга, а па-другое? Па-другое, ражковае дрэва мае вельмі цікавыя плады. Вось паглядзіце. Ого, выглядаюць як вялікія-вялікія струкі фасолі. І праўда, нейкія смешныя ражкі. Пагаджваюся, але гэтыя ражкі ўнутры маюць зярняткі, з якіх, увага, робяць шакалад. Шакалад? Я лічыў, што шакалад робяць з какавы. Так і ёсць. Але плады ражковага дрэва па смаку нагадваюць шакалад. І праўда, незвычайна. Спачатку з пладоў дрэва робяць кэрап, так называюць перамолатыя плады. А ўжо пасля кэрап ужываюць у розных варыянтах. Раскажы пра гэта падрабязней, Лесік. З яго вырабляюць цукеркі, напоі і нават марожаныя. Ой, усё, што я так люблю. Я б хацела ўсё пакаштаваць. Але гэта яшчэ не ўсё. Зараз сапраўды будзе незвычайны факт. Што яшчэ цікавага ёсць у гэтым дрэве? Тое, што яго насенне амаль заўсёды аднолькавай вагі. Кожная зярнятка важыць роўна 200 грамаў. Але ж як гэта магчыма? Вось такая наша прырода, чараўніца. Дзякуючы ражковаму дрэву у свеце нават з'явілася мера вагі – карат. А, я чуў пра такую. Гэта мера вагі для каштоўных камянёў. Так і ёсць. Але як яна з'явілася? Я пакуль не разумею. Справа ў тым, што ў старажытнасці гандляры узважвалі золата і каштоўныя камяні з дапамогай насення ражковага дрэва. Таму што яно мела аднолькавую вагу. Так, а на арабскай мове слова насення гучыць як кэрат. Вось цягам часу такая мера вагі і ператварылася ў карат і дайшла да нашых дзён. Сапраўды незвычайнае дрэва. Колькі яшчэ маленькіх і вялікіх сакрэтаў мае наша прырода. Так, звычайны на першы погляд стручок, а ўнутры і карысць, і нават цэлая гісторыя. Можа, дзесьці ў свеце ёсць яшчэ такія дзіўныя дрэвы? Пра якія мы пакуль нічога не ведаем.
але обов'язково доведаємося разом з нашим доброранком. А зараз давайте глядеть мультфільм. Сябри, який цікавий познавальний ранок у нас отримався. Однак надійшов час розвітуватися. Дівчинки і хлопчики, жадаємо вам доброго настрою, цікавих пригод і веселих історій. І до нових зустріч, як завсюди зранку. У нашим доброранку!